Сёння, 26 траўня, стала вядома, што ў Курапатах знішчаныя вялікія крыжы на Галгофе, крыжы, пастаўленыя вядомым беларусам, закатаваных, якія былі закатаваныя расейцамі. Што гэта азначае? Гэта азначае тое, што пасля прыезду Пуціна пачалася новая кампанія па знішчэнню беларускай памяці. Курапаты – гэта вельмі важны помнік для беларускай гісторыі, які сведчыць аб генацыдзе беларускага народа. Але самае важнае тое, што гэта помнік, які выявіў улікі. Бо тое, што было раней, сведчанні архіўныя, сведчанні сведкаў, гэта тое, што недастаткова для суда. А вось Курапаты выявілі трупы, выявілі сотні тысяч беларусаў, замардаваных расійскімі бальшавікамі. І гэта ёсць сведчанне для суда над расійскай сістэмай. І не толькі над камунізмам, а над расійскім імперыялізмам. І вось таму всімі сродкамі зараз акупанты будуць старацца знішчыць Курапаты. У 2019 годзе, 2019 яны пачалі гэта знішчаць бульдозерамі, эскаватарамі, пачалі ламаць крыжы. І гэта быў пачатак акупацыі, якая адбылася некалькі гадоў пазней, потым напад на Украіну. Але мы гэта расцэньвалі як знак, таму што Курапаты – это сакральнае месца для беларускай гісторыі, для ўсёй Беларусі. Гэта месца пакутніцтва сотняў тысяч людзей, якія былі нявінна расстраляныя. І такое не забываецца ні ў памяці народнай, ні ў памяці ментальнай. І тое, што адбываецца зараз, гэта чарговае сведчанне новых злачынцаў, якія пасля гэтага адбудуцца. Так што будзем на гэта гатовыя, але разумеем і наступнае: нішто ўжо не можа знішчыць Курапаты. Што б яны не рабілі? Што б яны не рабілі? Памяць пра Курапаты ўжо знішчана не будзе. Гэта ўжо ведае кожны беларус, і гэта знішчана не будзе, но зафіксавана у гісторыі, зафіксавана ў матэрыяльных даследаваннях, і адказваць за гэта будуць не толькі тыя, якія забівалі і знішчалі нашых людзей і іхныя нашчадкі, а і тыя, якія знішчалі Курапаты. Так што хай не спадзяюцца тыя, якія разбуралі крыжы, якія разбураюць іх цяпер. Ці рабілі яны гэта таемна, ці рабілі яўна, яны не пазбегнуць пакарання людскога і не пазбегнуць пакарання Божага. Разбурэнне крыжоў на магілах ніколі не праходзіць бесследна. Памятайце тыя, хто аддаваў загады, і памятайце тыя, хто гэта рабілі. Вы нідзе не схаваецеся ад беларускага народа. Вы нідзе не схаваецеся ад Бога. Вы нідзе не схаваецеся ад адказнасці. Адказнасць вас знойдзе і на дне марскім. Так што памятайце аб злачынстве, якое вы робіце. Мы, беларускі народ, вам гэта не забудзем. Беларусь жыва і будзе жыць вечна.